ідэя зрабіць, што Еўропе трэба мець сваё войска, яна ў прынцыпе знайшла водгук, по-мойму, ва ўсіх еўрапейскіх краінах. Адно, што Польшча адрэагавала, што не трэба блытаць нацыянальныя ўзброеныя сілы і агульнаеўрапейскія. То бок, хутчэй за ўсё размова пра сур'ёзную каардынацыю менавіта ўсіх еўрапейскіх міністэрстваў абароны, а не пра тое, што это самае, што ўсё будзе злівацца ў адзін кацёл і рабіцца адно войска, нягледзячы, хто на якой мове гаворыць. Так, канешне, не будзе. Паспее, не паспее, ўсё залежыць ад таго, наколькі Расія адчуе на сённяшні дзень, што ёй даюць вольніцу ці не даюць. Вот у чым сэнс. Яно ж, глядзіце, вот это зараз ілюзія, то, што Расія паводзіць сябе ў прынцыпе як наркаман. Наркаман, якому вот Трамп зараз даў дозу, і у яе проста эйфарыя пачалася, да? Що вот і Трамп наш, і ён разумее нас, і ўсё класна, зараз мы разам свет падзелім, но